Агрэсія России супраць Украины с тэрыторыі Беларусі сёння, безумоўна, з'яўляецца самай ганебнай старонкай в гісторыі нашай краіны. Дастаткова адзначыць, што менавіта ўварванне расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі зрабіла магчымымі баі пад Кіевам, маштабныя злачынствы супраць цывільнага насельніцтва ў Бучы, Ірпені, Гастомелі і іншых населеных пунктаў Кіеўскай, Чарнігаўскай, Сумскай і Жытомірскіх абласцей. Аднак дагэтуль у шырокай інфармацыйнай прасторы захоўваецца дваістасць у ацэнцы ролі Беларусі ў гэтай вайне. У якасці пэўнага апраўдальнага аргумента часта гучаць тэзісы і разважанні пра адсутнасць непасрэднага ўдзелу ўзброеных сіл Беларусі ў агрэсіі. Некаторыя аўтары нават называюць гэтую акалічнасць дасягненнем рэжыму Лукашэнкі. Сапраўды, Беларусь не была і не з'яўляецца непасрэдным удзельнікам вайны паміж Расіяй і Украінай, што хутчэй ёсць вынікам катэгарычнага непрымання гэтай агрэсіўнай вайны як беларускім грамадствам, так і беларускай арміяй. Тым не менш, гэта акалічнасць не можа служыць апраўданнем таго, што тэрыторыя Беларусі была прадстаўленая для агрэсіі супраць Украіны. Павел Тушка больш падрабязна закране правы аспект, а я толькі адзначу, што сучаснае міжнароднае права вызначае гэтыя дзеянні як самастойны акт агрэсіі, які адначасова з'яўляецца найбольш цяжкім міжнародна супрацьпраўным дзеяннем адной дзяржавы у дачыненні да іншай. У святле стварэння спецыяльнага трыбуналу па злачынстве агрэсіі супраць Украіны асабліва важным з'яўляецца усебаковае дакументаванне інфармацыі, якое дазволіць даць аб'ектыўную прававую ацэнку дзеянням асоб, адказных за гэтыя злачынствы. Таму ў сённяшнім сваім выступе я б хацеў распавесці пра працу, якую народнае антыкрызіснае ўпраўленне вядзе ў гэтым накірунку, закрануць метадалогію нашай працы, структуру задакументаванай інфармацыі, а таксама храналогію падзей і дзеянняў кіраўніцтва Беларусі, якія абумовілі агрэсію. Менавіта на храналогіі я закрану пытанне больш глыбока. Што тычыцца метадалогіі, вы можете пабачыць слайды. У основе документавання лежыць метадалогія расследавання па адкрытых крыніцах, класічная СІНК, адаптаваная да міжнародных стандартаў збору і захавання лічбавых доказаў, якія прымяняюцца ў міжнародным крымінальным правасуддзі. Пры працы з кожным матэрыялам забяспечваецца магчымасць прасачыць яго паходжанне, аўтэнтычнасць, цэласнасць, магчымасць незалежнай праверкі. Кожны эпізод аформляецца як асобнае дасье, якое ўключае зыходны матэрыял, яго захаваныя копіі ў незалежных фарматах і пратакол дакументавання. У пратаколе фіксуюцца звесткі, якія дазваляюць пацвердзіць паходжанне і спосаб атрымання інфармацыі. Усё гэта вы можете пабачыць на слайдах больш дэталёва. Асобная ўвага, таксама хацеў бы звярнуць увагу на крыніцы, і асобная ўвага надаецца розным крыніцам, якія таксама вы можете пабачыць на слайдах, каб іх не пералічваць. Але мэтай дакументавання з'яўляецца не толькі фіксацыя фактаў, але і ўстанаўленне прычынна-выніковай сувязі паміж задакументаванымі абставінамі і канкрэтнымі службовымі асобамі. Структура задакументаванай інфармацыі усе дасье могуць падзяліць на наступныя катэгорыі, якія таксама ёсць на слайдах, можете паглядзець. І я перайду непасрэдна ўжо да храналогіі. Бо факты, якія мы маем і задакументавалі, сёння даюць падставы меркаваць, што адпраўным пунктам у планаванні акта агрэсіі Беларусі супраць Украіны стала сустрэча Александра Лукашэнкі і прэзідэнта Расіі Пуціна 29 снежня 2021 года. Падчас яе Лукашенко упершыню і нечакана агучыў як асабістую прапанову правядзення вучэнняў, якія пазней атрымалі назву «Саюзная рашучасць 2022» і фактычна завяршыліся ўварваннем расійскіх войскаў ва Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Пуцін пры гэтым прадставіў гэтае вучэнне як ужо ўзгодненае і назваў тэрміны іх правядзення – люты-сакавік 2022 года. Аднак ні дакладных тэрмінаў, ні іншай больш падрабязнай інфармацыі пра мэты і характар гэтых вучэнняў ні Лукашенка, ні Пуцін не агучылі. Наступнай зафіксаванай падзеяй стала 18 студзеня 2022 года, калі Міністэрства абароны Беларусі ўпершыню афіцыйна абвесціла пра праверку сіл рэагавання саюзнай дзяржавы і паведаміла, што яна пройдзе ў два этапы. До 9 лютага перакідка войскаў, стварэнне групоўкі, 10-20 лютага сумеснае вучэнне «Саюзная рашучасць 2022». Былі названы асноўныя палігоны і аэрадромы. Таксама актыўна праводзілася дзейнасць у межах АБСЕ, на гэтым я останавливацца не буду, калі паглядзіце на слайд, там таксама гэтая храналогія будзе зазначана. Але 9-10 лютага Міністэрства абароны Беларусі паведаміла пра завяршэнне перакідкі ўзброеных сіл Расіі і пачатак актыўнай фазы вучэнняў. Паводле розных ацэнак, агульная колькасць вайскоўцаў, задзейнічаных у вучэннях, перавышала 60 000 чалавек, што шматкроць перазаходзіла колькасць удзельнікаў усіх папярэдніх вучэннях.
вучэння. 17 лютага, выступаючы перад журналістамі на полігоне ў Осіповічах, Лукашенко заявіў, што 18 лютага абмяркуе з прэзідэнтам Расіі знаходжанне ўзброеных сіл Расіі звыш раней абвешчанага тэрміну вучэння да 20 лютага. Лукашенко дапусціў, што гэты тэрмін можа быць працягнуты на месяц. І 18 лютага падчас сумеснай прэс-канферэнцыі з Пуціным, якая адбылася ў Маскве ў Крамлі, Лукашенко насуперак тэзісу Пуціна пра планаваны характар вучэнняў заявіў, што іх правядзенне умоўлена ўзрастаннем ваеннай небяспекі на межах з Украінай. Адначасова Пуцін канстатаваў, што гэтыя вучэнні завершацца 20 лютага. Але міністр абароны Владзімір Хрэмін заявіў пра рашэнне Лукашэнкі і Пуціна 20 лютага працягнуць праверку сіл рэагавання саюзнай дзяржавы у сувязі з нарастаннем ваеннай актыўнасці ля знешніх межаў дзяржавы і абвастрэннем сітуацыі на Донбасе. Гэта прадугледжвала захаванне расійскага вайсковага кантынгенту, размешчанага ў межах абвешчаных вучэнняў. Новыя тэрміны сканчэння праверкі сіл рэагавання ўжо не называліся. У той же дзень Лукашенко заявіў, што падчас сустрэчы ў Маскве асабіста звярнуўся да Пуціна з просьбай пакінуць на тэрыторыі Беларусі і падраздзяленню ўзброеных сіл Расіі, якія знаходзяцца там у межах вучэння. І ўжо раніцай 24 лютага адбылася каля 5 гадзіны з тэрыторыі Беларусі пачаліся ракетныя і артылерыйскія абстрэлы ўкраіны, за якімі адбылося наземнае ўварванне на тэрыторыю ўкраіны ўзброеных сіл Расіі. 6 кастрычніка 22 года зафіксаваны апошні выпадак ракетных абстрэлаў з тэрыторыі Беларусі, але тэрыторыя Беларусі прадстаўлялася іншымі спосабамі. І ў заключэнне хацеў бы зазначыць, што храналогія дзеянняў вышэйшага кіраўніцтва рэжыму, зафіксаваныя інфармацыя і заявы не даюць ніякіх сумневаў у наўмысным і усвядомленым характары дзеянняў кіраўніцтва рэжыму Лукашэнкі на прадстаўленне тэрыторыі Беларусі для агрэсіўнай вайны Расіі супраць Украіны. Прадстаўнікі рэжыму Менску рабілі актыўныя крокі дзеля ўтойвання ваенных падрыхтаванняў на тэрыторыі Беларусі ўздоўж мяжы з Украінай. Пры гэтым з заяў самого Лукашэнкі вынікае, што ён разумеў мэты размяшчэння расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі і па ўласнай ініцыятыве усяляк гэтаму садзейнічаў. Дзякуй.